На сцэне арт-прасторы БДУ поўная імправізацыя. Без загадзя падрыхтаванага сцэнарыя і тэмы інсцэніроўкі усе падзеі адбываюцца на вачах гледачоў. Да такога фармату артысты тэатра падышлі ўпершыню пад мастацкім кіраўніцтвам Андрэя Саўчанкі. На этой сцене будет отбываться Гарольд. Это акторские импровизации. Ничего не готово, есть только структура, якую акторы ведают, и далее возникают импровизации, якія задае спочатку режиссер, после акторы задают сами, и напрыканцы их задае глядач. На сцене быть непросто, ни с падрыхтаваным текстом, ни с импровизацией. Все залежит от того, ці есть тебе что сказать, и наколькі ты готовы выразить то, что тебе хочется сказать. Студэнтка факультэта міжнародных адносін Анастасія Караткевіч займаецца ў тэатры БДУ ўжо другі год. На рэпетыцыі прыходзіць пасля заняткаў, але ж сёння для яе дэбютная роля ў дадзеным жанры. Надо заинтересовать самого зрителя, раскрыть саму тему, не дать самой истории затухнуть прямо на сцене. Формат импровизации непростой, но довольно-таки интересный, так как мы сами до конца не знаем, что будет на сцене сегодня. На працягу амаль 2 гадзін акцёрам задаецца выключна структура, а далей яны знаёмяць з гэтым гледачоў, шукаюць творчы спосаб выяўлення сваіх пачуццяў. Падрыхтаваны таксама інтэрактыў з гледачамі. Менавіта яны і задаюць артыстам тэмы для импровизации у конце импрезы. Могу сказать, что подобного я еще не видела в белорусской и в минской театральной жизни. Это что-то новое и необычное. Пришла домой и сидела минут 20, просто стекала, осмысливала то, что было. На люты у артыстаў запланавана 6 паказаў спектакляў. Усе імпрэзы ладзяць у арт-прасторы БДУ, а сам рэпертуар вельмі разнастайны. Монаперформансы, імправізацыі і п'есы.